У Нацыянальным музеі ў Кракаве у аддзеле імя Чартарыйскіх захоўваецца надзвычай цікавы рукапіс 18 стагоддзя. У сціслым выкладзе гучыць як пададзенае свету рэха падарожжаў і авантур майго жыцця. Аўтар дзённіка – лекарка Саламея Русецкая. Нарадзілася яна ў 1718 годзе ў Беларусі на Наваградчыне у збяднелай шляхецкай сям'і Яўхіма Русецкага. Па звестках гісторыкаў, ужо дарослаю перайшла ў каталіцкую веру. Адукацыю мела даволі сціплую. Дзяўчынка расла моцнай і незалежнай, добра кіравалася з коньмі, любіла страляць з мушкета. У будучыні гэта ёй вельмі спатрэбілася. Саламею рана аддалі замуж за нямецкага ўрача Якуба Гальпіра. Ён быў значна старэйшы за яе. Менавіта з ім і пачаліся яе першыя вандроўкі па свеце. У маладым веку маім выдалі мяне мае бацькі замуж з Літвы, ваяводства Наваградскага, за лекара Якуба Гальпіра, за якім я гэтага ж года паехала ў Стамбул, і адразу прынятыя мы былі ў прыстойных людзей, бо ён быў надзвычай добры лекар медыцыны. І пан Бог нас благаславіў, і да нас павярнулася фартуна. Турэцкая сталіца ўразіла маладую жанчыну сваёй веліччу і прыгажосцю. У Турцыі Саламея стала дапамагаць мужу лячыць хворых, навучылася ад яго і яшчэ аднаго ўрача з Ірака вылечваць нескладаныя хваробы вачэй. І праз некаторы час яна здзейсніла неверагоднае. Іншаземка, яшчэ і жанчына, змагла атрымаць афіцыйны дазвол на медыцынскую дзейнасць. Гэтая папера аказалася вельмі дарэчы, працы для Саламеі быў непачаты край. У мусульманскай краіне мужчына, нават доктар, не меў права ўвайсці на жаночую палову дома, а ў гарэм не дапускаліся нават лекары. Хваробу яны павінны былі вызначаць, не бачачы пацыентку, прамацваючы пульс па стужачцы, працягнутай з іншага пакою. Саламея, хрысціянка па веравызнанні, свабодная ад традыцый і абмежаванняў, магла практыкаваць і сярод мужчын, і сярод жанчын. Поспех быў нечуваным. На той час ёй было ўсяго 17 гадоў. Я таму карысталася поспехам у людзей, што па-чалавечы абыходзілася з імі, і вельмі імкнулася, каб дасканала сваё рамяство ведаць, і пачало шмат людзей лячыцца ў мяне, а ў той час была я вельмі маладая. Зайздрасць не мінула юную лекарку. Сусед Самсон, таксама лекар, не ведаючы, што яшчэ зрабіць ад злосці і зайздрасці да яе поспехаў, адважыўся навесці нейкія чары на жанчыну праз скрадзены яе туфлік. Саламея цяжка захварэла. Той бязбожны габрай зрабіў, што ў мне рукі і ногі адняліся, а таксама і розум чалавечы, бо мне здавалася, што я дзіця, што павінна ў калысцы ляжаць, і мусілі мне калыску падрыхтаваць, паслаць і калыхаць. Калі знянацку бачу руку або нагу сваю, дык усчыняю гвалт. Забярыце ад мяне гэтыя чужыя рукі і ногі. Я лічыла, што павінна мець рукі і ногі, як гатавалае дзіцё. Мужа і найвярнейшых лекараў яго так ненавідзела, што дзеля Бога прасіла, каб яны ад мяне прэч адышлі. Яе вылечыў адзін вельмі багаты купец з Егіпта, здаецца, астраном або чарнакніжнік. А як вылечыў? Паставіў яе на ногі, прымусіў зняць кашулю і высыпаў на яе 100 карцаў сухога гароху з шумам і крыкам. Пасля гэтай працэдуры страх Саламеі адступіў. Гэты чалавек не ўзяў ніякага ўзнагароджання, але настойліва параіў Саламеі і яе мужу пакінуць Стамбул. Нялёгка было маладой жанчыне пераканаць Гальпіра ў неабходнасці пакінуць яго пасаду. Ён ніяк не мог паверыць, што чалавек можа загінуць праз наведзеныя на яго заклёны. Ён, угневаны, забраў усё, што меў маёмасць, а саму мяне пакінуў без грошай у Стамбуле, толькі загадаў даваць штотыдзень 1 чырвоны злоты. Я адразу ж аб'явіла, што паеду ў Польшчу. Як толькі асобныя незычлівыя людзі пачулі, што я збіраюся ехаць, дык неадкладна мяне арыштавалі, сцвярджаючы, што муж мой вінен ім 100 леваў.
І тут пан Бог даў мне добрага прыяцеля, друкара, што кнігі выдае, нязнатнага шляхціча. І ён мне пазычыў 100 леваў пад распіску і заплаціла я тыя фальшывыя даўгі і наняла каляску за 30 леваў ад Стамбула да Адрыянополя. І вось развіталася з гэтымі маімі добрымі прыяцелямі, бо хоць і мела шмат іншых католікаў, паноў і знаёмых, але ніхто мне не дапамог. Дык вось, спадзяючыся на пана Бога, сядаю ў каляску, узяўшы сваю маленькую дачушку Канстанцыю, гальперу, якой не было і 2 годзікаў, і старога чалавека, калеку жабрака татарына, што крыху ведаў польскую мову, бо калі быў ён купцом, часта прыязджаў у Польшу. І з гэтай прычыны стаў ён маім знаёмым і казаў: «Як змагу, буду служыць твайму сіроцтву». Грошы ў падарожжы былі не лішнія, таму Саламея нікому не адмаўляла ў дапамозе і шмат каго паставіла на ногі. Але непрыемных момантаў таксама пазбегнуць не атрымалася. Аднойчы з падарожніцай надарыўся выпадак, які ледзь не каштаваў ёй жыцця. Саламея наведала хворую 7гадовую дачку каменданта горада Філіп-Бей, што ў Македоніі. Дзяўчынка памерла праз 2 гадзіны пасля таго, як выпіла некалькі кропляў прызначанага ёй эліксіру ад глістоў. Лекарцы пагражала смерць. Выратавала тое, што ў прысутнасці раз'юшанага бацькі яна выпіла рэшткі лякарства, каб даказаць яго бесшкоднасць. Трэба было ехаць далей, праз Балканскія горы ў Сафію. Саламея апранула мужчынскае адзенне, наняла 10 коней і, усклаўшы на іх свае пажыткі, рушыла ў дарогу ў суправаджэнні 3 слуг. У дарозе іх караван захапілі разбойнікі і перабілі ўсіх, хто быў пры ім. Русецкай пашанцавала. Вядомую лекарку са Стамбула апазналі, і атаман Сары Гусейн Ага даручыў ёй лячэнне свайго сваяка. І вось я дзеля Бога ў спакоі вылечыла бацьку альбо свёкра Гусейнавага сына і зарабіла 600 леваў. І з гонарам эскартаваў мяне атаман у Сафію. У Сафіі Саламея паступіла на службу ў гарэм пашы Кюпру-Улу. Тут яна сустрэлася з мужам, які прыехаў палячыць суставы на мясцовых мінеральных водах. Не адразу пазнала Саламея ў адным пацыенце свайго мужа Гальпіра, а пазнаўшы, паставілася да яго з усёй спагадай і прабачыла яму. А мой муж, пан Гальпір, лекар медыцыны, які ўсё ў мяне забраўшы быў пакінуў мяне, не са Стамбула прыехаў на мінеральныя воды ў Сафію, а з Салонікаў з Босніі. Пан Езус так яго пакараў, што рукі-ногі яму пакруціла, і ўвесь у больках быў, і сам як мог ратаваў сябе. І хоць сумнявалася Саламея ў сваіх здольнасцях, што можа дапамагчы яму як лекар, усё ж ёй удалося паправіць яго здароўе. У той час у Сафіі з Гальпірам быў італьянскі лекар, якога туркі захапілі ў палон на мальтыйскім караблі, а яму пашчасціла трапіць на службу да Гальпіра. Гэты італьянец і навучыў Саламею выпісваць рэцэпты на лацінскай мове з доктарскімі знакамі, пазнаёміў яе з разнастайнымі фармакалагічнымі пропісамі. Ён перадаў ёй свае кнігі, сярод якіх кніга пра лекавыя травы, прыродазнаўчы навуковы лексікон з вопісам хвароб і лякарстваў. Дзякуючы італьянцу, Саламея прайшла больш-менш сістэматычны курс медычнага навучання. Дзякуючы жонцы, Гальпір вярнуўся да сваіх службовых абавязкаў у Боснію. З мужам Русецкая так больш ніколі і не сустрэлася. Якуб Гальпір неўзабаве памёр у Босніі. Неўзабаве пачалася аўстра-турэцкая вайна, і паўднёвая Еўропа ператварылася ў арэну баявых дзеянняў. У Відзіне, куды накіравалася Саламея, у кожным доме знаходзіліся аўстрыйскія нявольнікі. Сярод палонных быў прапаршчык Фартунат Ёжэф Піхельштейн, з якім лекарцы удалося бегчы. Па дарозе ў Расію, на Ўкраіне, Саламея і выратаваны ёю прапаршчык павянчаліся і сталі мужам і жонкаю. Маладыя накіраваліся ў Дубна. Там Піхельштейн паступіў на службу да вялікага літоўскага гетмана князя Міхаіла Радзівіла па мянушцы Рыбанька.
Па вяртанні ў Нясвіж князь узяў з сабою маладых, прызначыўшы Фартуната харужым, а Саламею доктаркаю. Неўзабаве Саламея накіравалася ў Петербург. Дзякуючы свайму лекарскаму майстэрству, яна вельмі хутка трапіла ў апартаменты самой імператрыцы Ганны Іанаўны. На пытанне, чаго яна прыехала ў Петербург, дыпламатычная госця хітра адказала, нібыта ў далёкім Стамбуле чула, што Расіяй кіруе жанчына, і захацела пабачыць яе сама. Саламея так апісала ў сваім дзённіку дыялог з царыцаю. І ты надумала выбрацца ў такую далёкую дарогу за свой кошт, каб толькі ўбачыць мяне? Сцвярджальны адказ усцешыў самалюбства імператрыцы. А як цябе завуць? Саламея. А бацьку? Яўхім. Так імператрыца пачала называць Русецкую Саламаніда Яўхімаўна і прапанавала ёй паступіць на царскую службу. З гэтага часу прыдворныя дамы звярталіся да Саламеі па дапамогу ахвотней, чым да дактароў мужчын. Тым часам мужа Саламеі Міхаіл Радзівіл Рыбанька паслаў служыць на Палессе, у вёску Ляхва. Там з ім некаторы час і жыла таленавітая лекарка. Але маладая жанчына засумавала і вельмі хутка знайшла прычыну, каб пакінуць палескую глушыню. Яна вырашыла паехаць да сваякоў мужа ў Аўстрыю з надзеяй атрымаць грашовае спагнанне за выкуп яго з турэцкага палону. Заможны аўстрыйскі род Піхельштейнаў хоць і выказаў Саламеі пэўную гасціннасць, але аддаў ёй толькі трэцюю частку таго, што яна заплаціла за свайго мужа. Вельмі засмучаная, Саламея прыбыла ў Вену і, праявіўшы настойлівасць і хітрасць, прабілася да самога імператара Карла VI. Ветлівасці, як у Петербургу, пры венскім двары яна не сустрэла. У параўнанні з хлебасольнымі расейцамі аўстрыйцы здаліся ёй скупымі і стрыманымі. Русецкая жыла ў Вене на апошнія грошы. З крытычнага становішча і галечы Саламею выручыў толькі прыезд турэцкага пасла Джані Алібея. Ён з ахвотай прыняў на службу лекарку, улічваючы яе веды мовы і турэцкіх звычаяў. Аднак нараджэнне сына Францішка Ксаверыя паскорыла яе вяртанне да мужа. Да Нясвіжа Саламея так і не даехала. Па дарозе дадому яна даведалася пра тое, што муж забраў яе дачку і маёмасць. Даведалася Саламея і пра яго нявернасць. Я думала, што тут у мужа застануся, і мы будзем радавацца спадчынніку нашаму, які нарадзіўся ў Вене, сыну Францішку. А тут бачу, з боку мужа свайго нянавісць і марнатраўства. Задумала я паслаць свайго чалавека Сцяпана за маёй дачушкай, каб ён выкраў яе ў мужа і каб мне яе ў Львоў прывёз. Але Сцяпан таксама быў ненадзейным таварышам. Мужчыны ўступілі ў змову. Сцяпан атрымаў ад мужа атруту для Саламеі і падсыпаў ёй у ежу. Няшчасная цяжка захварэла, у яе выпалі зубы, вылезлі валасы, ногці, нават злезла скура. І толькі тыдняў праз 12 яна змагла зноў есці, піць, хадзіць. Цудам выжыла. Так Саламея Русецкая кінула мужа і накіравалася ў новае падарожжа, напрыканцы якога зноў апынулася ў Стамбуле. Турцыя стала для жанчыны надзейным прытулкам. Тут яе не лічылі за чужаземку, а ставіліся да яе з вялікай павагай. Жыццё Саламеі Русецкай, як авантурны дэтэктыў, было насычана цяжкімі выпрабаваннямі і незвычайнымі прыгодамі. Яна змагла дасягнуць вышынь лекарскага майстэрства. Для жанчын таго часу гэта было амаль немагчыма. Але Саламея так і не знайшла асабістага шчасця. Адносіны з дзецьмі не склаліся па прычыне доўгіх і частых разлук з маці. Саламею гэта вельмі хвалявала. Можа, таму і накіравалася яна ў 1760 годзе са Стамбула ў паломніцтва ў святую зямлю. Па жаданні сэрца і душы. Там сляды Саламеі згубіліся, і далейшы лёс таленавітай лекаркі і бясстрашнай вандроўніцы застаўся невядомым.